шоколадка, кава, газіроўка, мінералка, водаправодная вода. Кожны дзень мільёны людзей гінуць ад звычайных безалкагольных напояў, якія рэкамендуюць усе лекары ўсяго свету. Гэта Марк. Яму ўсяго толькі 18 гадоў, а ён выглядае на ўсі 44. Менавіта з-за безалкагольных напояў, якія ён ужывае перад працай і на працы, яго арганізм пакутае недахопа патрэбных мікра- і макраэлементаў. Марку замешанне. У яго падвышаная трывожнасць з-за недахопа калія, кремня і кальцыя. Но дзе ж іх узяць? Таблеткі? БАДы? Вітаміны? Не, Марк, кінь. Гэта ўсяго толькі маркетингавы ход. У нас есть рашэнне. Піва рэчыцкае залацыстае. Твая галоўная крыніца ўсяго самага патрэбнага для стомленага арганізма. Мяккі смак, хорошы залаты колер, 17 трыльёнаў пузыркоў у тваём стакане. Усяго толькі 1,5 літра, а пасля цяжкага працоўнага дня расслабляюць, напаўняюць арганізм вітамінамі, энергіяй і упэўненасцю ў заўтрашнім дне. Ну што, Марк, падабаецца? Будь здрав і будь шчасліў. Піва рэчыцкае залацыстае. Твой залаты билет у новое счастливое жыццё. Чрезмерное употребление алкоголя вредит вашему здоровью.